Калі бацькі дзяўбуць вас пытаннем, калі замуж, пакажыце ім гэтае відэа. Ёсць такі стэрэатып, што людзі заўжды браліся шлюбам дастаткова рана. Там пра сярэднявечча кажуць, што гэта было там 12 год, 11 год, што абсалютна не адпавядае рэчаіснасці. Вось вам графік, калі людзі браліся шлюбам у некалькіх мясцовасцях Англіі перад эпідэміяй чумы і пасля эпідэміі чумы, то бок у 14 стагоддзі. Ну, мы бачым, што сярэдні ўзрост, калі дзяўчыны бяруцца шлюбам у гэтых мясцовасцях перад эпідэміяй чумы, гэта 24 гады. Ну а хлопцы заўжды былі мамінай карзіначкай і браліся шлюбам, калі ім было ў сярэднім 31 годзік. Але пасля эпідэміі чумы ўсё стае яшчэ цікавей, бо сярэдні ўзрост, калі дзяўчыны жэняцца пасля эпідэміі чумы ў Англіі 27 год. У некаторых мясцовасцях нават 32 гады і 28 год. Гэта з улікам таго, што сярэдняя працягласць жыцця была каля 60 год. Гэта не асобны прыклад. Вось вам Італія, недзе 8 стагоддзе. Сярэдні ўзрост, калі жанчыны бяруцца шлюбам, гэта недзе 24 гады. Мужчыны, зноў карзіначкі, недзе 27 год. Адначасова гэта праўда, што ў Італіі 8 стагоддзя існаваў каралеўскі закон, які дазваляў жаніцца, калі асобе 12 год. Але тычыўся ён 1% насельніцтва, то бок арыстакратыі. І нават з арыстакратамі ўсё было не так проста, яны не такія вычварэнцы, якімі вы іх малюеце зараз. Калі арыстакраты жанілі сваіх дзяцей ва ўзросце 12 год, гэта было проста такое замацаванне іхніх саюзаў сваіх унутраных, і нічога такога ў гэтым фактычна не было, гэтыя дзеці не вялі сямейнага жыцця, так скажам. Больш за тое, падаткі з людзей, якім там было 14 год, яны яшчэ не браліся, бо гэтая асоба не лічылася паўналетняй. І не ўсе арыстакраты жаніліся, калі ім было 12. Вось вам класычны прыклад, ангельскі кароль Рычард Львінае сэрца. Ён ажаніўся са сваёй жонкай, калі яму было 34, а ёй было недзе 21 або 26 год. Таму не жывіце стэрэатыпамі, нават для людзей сярэднявечча гэты ўзрост не меў такога вялікага значэння.